Славия, футбольный клуб Минск на жилах и со скрипом. Белшина Батэ, минимализм у дзеянні. Вітаем вас, шановнае гаспадарства. 14-й тур адкрыўся 4 матчамі і прайшоў без моцных галавакружэнняў, хіба што прыемна здзівіў наваполацкі нафтан. Яшчэ цалкам не сціхлі жарсці першага гульнявога дня, як тут жа падаспеў новы пажытак для разважанняў. Ці здолеў барысаўскі Батэ скараціць сваё адставанне ад лідара салігорскага Шахцёра, даведаемся прямо цяпер. Далучыцца адразу да двух добрых спраў маглі ўсе жадаючыя жыхары Бабруйска. Па-першае, прыняць непасрэдны ўдзел перад пачаткам гульні ў акцыі «Садавіна дзецям». Па-другое, проста атрымаць асалоду ад гульні дзвюх моцных і непадатлівых каманд. Матч меў важнае турнірнае значэнне для абедзвюх клубаў. Бабручане ў апошні час сур'ёзна пагоршылі сваё становішча ў табліцы, але з першай шасцёркі яшчэ не выпалі. Тады як Батэ патрэбныя былі 3 ачкі для таго, каб не адпусціць у свабоднае плаванне аднаасобнага лідара – салігорскі Шахцёр. Не прайшло і 10 абаротаў хвіліннай стрэлкі, як знаходзячыся ў выдатнай форме Александр Паўлаў ударам галавы мог унесці мерны спакой ва ўнутраны баланс жыцця сваёй каманды, але трошкі не пашэнціла. Як і не пашэнціла ў наступным эпізодзе Эдгару Аляхновічу. Прамахвацца з такіх палажэнняў існуючаму флагману неяк не камільфо. Збіць гасцявую пыху і разам з тым закруціць неапісальную інтрыгу ў зваротнай атацы мог былы аднаклубнік барысаўчан Міхаіл Гардзячук. Ад непаспешнага гола жоўта-сініх выратавала толькі штанга. Калі хто спадзяваўся, што Батэ зможа гаспадарам лёгка выцерці нос, той моцна памыляўся. На заходзе паўгадзіннай гульні Эдгар Аляхновіч ужо з далёкай адлегласці не пасароміўся расчахліць сваю гармату. З фартам упаў абаронца ў гэты душны вечар, напэўна, былі некаторыя праблемы. А вось у каго з пані Фартунай няма праблем, так гэта у Віталія Радзівонава. На працягу 9 апошніх матчаў чэмпіяната нападаючы ні разу не пакідаў траўнік без гола альбо паса. Белшына да сваёй бяды не стала выключэннем з правілаў, і Віталь у свойскай яму манеры паўтарыў рэкорд Олега Страхановіча. Забіваць пры поўным папушчальніцтве абаронцаў для прафесара справа тэхнікі. Як толькі пачаўся другі тайм, Александр Глеб меў выдатную магчымасць даставіць галаўнога болю не толькі падапечным Александра Сяднёва, але і свайму брату Вячаславу, з якім упаў абаронцы асабістая спрэчка. Всю маліну сапсаваў самааданай гульнёй Міхаіл Гарбачоў. Шукала шчасця ў чужых варот і Белшына, асабліва намагаўся Міхаіл Гардзячук. Аднак гульня галавой не самы моцны канёк паў абаронцы. Батэ адкараскаўся лёгкім спалохам. 0-1 Белшына паступова губляе спрыт. Выдатную магчымасць паправіць сваё незайздроснае турнірнае становішча і хоць неяк прыйсці ў сябе ў плане псіхалогіі мелі адразу 2 каманды. Тут не трэба быць празорцам, каб убачыць відавочнае. На кон пастаўлена было вельмі шмат. На 9-й хвіліне Сергей Новік меў выдатную магчымасць вывесці гаспадароў наперад. Мікіта Букаткін неасторожна сустрэў у сваёй штрафной Руслана Юденкова і свісток арбітра не замарудзіў сябе чакаць. Аднак малады футбаліст у вырашальны момант даў слабіну і паслаў мяч вышэй за браму. Цяжка ўявіць, што яшчэ трэба хлопцам Юрыя Малеева, каб нарэшце-то забіваць. Гараджане сечку ўспрынялі як непасрэдны сігнал да дзеяння. Пакуль моладзь толькі абкочваецца і прывыкае да гульні на высокім узроўні, больш старэйшыя таварышы паказваюць, як трэба прадуктыўна выкарыстоўваць свае шансы. Пасля пасу Романа Васілюка гол Андрэя Радзіна яркае таму пацвярджэнне. На гэтым непрыемнасці Славіі зусім сябе не вычарпалі. Славія толкам і набедавацца не паспела, як Роман Васілюк зусім неяк па-хатняму падвоіў перавагу гасцей. Мабыць, на гэтым дружына Вадзіма Скрыпченка вырашыла, што заход матчу прадвызначаны, за што ў другім тайме і была пакарана. На 56-й хвіліне Дзяніс Лапцеў паслаў першую ластаўку ў табар суперніка. Гуляць на ўтрыманні ліку, калі наперадзе цэлы тайм, занадта ўжо неразважліва. Як неразважліва было і ляцець без аглядкі наперад усёй камандай. У гэтым эпізодзе Славію проста даравалі. Роман Васілюк дзейнічаў прамалінейна. А наступны экспромт ад Александра Кобіца апынуўся фатальным. Ветэран ашчадна паслаў мяч наўпрост за вушы Уладзіміру Бушмі. Пасля такой прыгажосці на трыбунах нават узгадалі былыя слаўныя часы. Аднак, як успомнілі, так і забылі. Віталь Кібук на апошнім дыханні ў які раз праявіў сябе серыйным забойцам. Інфарктная канцоўка, годны эпілог непрадказальнага супрацьстаяння. 2-3 гараджане знялі сябе карму няўдаж.
А цяпер вашай увазе прапануем наш хіт-парад лепшых галоў. Трэцяе месца дастаецца Косціну Курэля. Зараз ходзіць супярэчлівая інфармацыя о далейшых перспектывах румына ў табары «Дынама». Як бы там ні было, але галы ў яго часам атрымліваліся на любату. Другое месца па праву займае Александр Кобіць. Гол у вароты Мінска – нетыповая з'ява для нашых шырот. Но першы радок пакідаем за Віталіем Булыга. Вельмі рэдка гол у вароты суперніка выклікае пахвальную рэакцыю тамтэйшага трэнера. Роберт Маскант не пасаромеўся і выказаў рэспект. Павага Віталю і ад нас. Перад вашымі вачыма поўны расклад матчаў 14-го тура. У турнірнай табліцы без моцных ваганняў. Версі старая кампанія. Вецер пераменаў можа падзьмуць ужо ў наступным туры. Не будзьце абыякавымі да футбольных падзей і пры магчымасці наведайце стадыён альбо падтрымайце сваю любімую каманду праз інтэрнэт-трансляцыі на сайце www.sport.by/football. Всяго вам добрага, да пабачэння!